Субота, 24 студзеня. Навіны Беларусі на Нехта Плюс. Вашай увазе ўсім нашым сябрам і новым гледачам шчырае прывітанне. Дыктатуры не мусіць існаваць. Трамп бярэцца за справу. Лукашенко рыхтуе армію, але ці выратуе яна яго? Амерыканскі прэзідэнт паказаў, як трэба размаўляць з дыктатарамі ў Венесуэле і Іране. Цяпер чарга дайшла і да апошняга дыктатара Еўропы. Пакуль самаабвешчаны мабілізуе войскі, эксперты ўпэўненыя, гэты год стане для яго вырашальным. Лукашенку трэба заціскаць менавіта сёлета. Разбіраемся, чаму марудзіць больш нельга. Няўзораў палае. Трамп і чэрлідер нават гарбаты не пададуць. Александр Няўзораў пра тое, як беларускі дыктатар спрабуе утрымацца ў сусветнай палітыцы і павесцы, выглядаючы бы жаласны чэрлідер на фоне сапраўдных гульцоў. Літва як галоўны вораг, прапаганда захлынаецца атрутнаю сліною. Разбіраемся, чаму менавіта Літва стала галоўнай мішэнню для лукашэнкаўскіх паслугачоў. Што так палохае рэжым у суседняй краіне? Спойлер: праўда, свабода, розум і салідарнасць. Гістарычнае яднанне, 163-я гадавіна студзеньскага паўстання, прэзідэнты Украіны, Польшчы і Літвы разам. Пакуль адзін чалавек цягне Беларусь у адваротны бок, нашыя суседзі дэманструюць адзінства, заснаванае на супольнай і гістарычнай барацьбе за свабоду і дэмакратыю. Чыгуначны калапс. У Беларусі заўважылі 32 пакінутых кантэйнерных цягнікі. Што гэта? Вынік санкцыяў ці поўная імпатэнцыя лагістыкі? Президент США Дональд Трамп падганяе Венесуэлу, паціскае Іран і трымае на ўме Кубу. Лукашенко не мусіць перажыць гэты год, прынамсі, як кіраўнік, і ён дзеля сваёй абароны мобилизуе армию. Хотелось бы акцентировать внимание, что действительно эта проверка проходит по-особенному. Выработана новая система. Президентом страны принято решение напрямую, минуя Министерство обороны, минуя министра обороны, было вручено распоряжение через государственного секретаря Совета Безопасности командиру механизированной бригады на приведение воинской части в боевую готовность. Главнокомандующий каждый день держит на личном контроле порядок проведения данной проверки, заслушивает государственного секретаря о особенностях, о том, как личный состав справляется с полученными задачами, дает соответствующие указания. Поэтому министр обороны никак не может повлиять на этот ход проверки. Жорсткі адказ на вопрос дыктатару. У той жа дзень, калі Лукашенко, не пазіраючы ні на якія генштабы, даў загад наладзіць раптоўнае правярэнне войску, следчы камітэт больш як праз месяц пасля папярэдняй абвесціў новую спецвытворчасць. Цяпер у адносінах да беларускага палітолага і блогера Дмітрыя Балкунца. Ведомства навесіла актывісту яшчэ 8 эпізодаў, прыгразіўшы 25 гадамі зняволення альбо смяротным пакараннем, і наказала з'явіцца для дачы паказанняў у Менск на вуліцу Сапёраў 7. Адказ спадара Балкунца быў жорсткім і безапеляцыйным. Лукашенко, адкажы мне, што з гэтага хутка стане рэальнасцю? Ці ты мяне паспееш асудзіць паводле сваіх законаў, альбо тое, што рухне ўся твая сямейная вертыкаль улады ў Беларусі, а цябе накіруюць на спрадвечны спакой у муцішчы? Ты ведаеш адказ. Што значыць адсыланне менавіта ў муцішчы, мы пацікавіліся ў самога завочна палізняволенага. Почему мутищи? Потому что это Путин определил место захоронения Лукашенко, наградив его орденом Андрея Первозванного. И в соответствии с этим орденом кавалеры этого ордена имеют право бесплатно быть погребенными в мытищах. Поэтому вот, наверное, не случайно ему выбрали такой орден. Почему именно мытищи, а не какое-то место в Беларуси? Ну, я уверен, что Александр Лукашенко не найдет место погребения в Беларуси, потому что для того, чтобы это случилось, необходимо будет ставить круглосуточный караул для охраны его последнего пристанища. Поэтому, вероятно, в Кремле тоже об этом знают. За бясплатна ў Савеце міру нават гарбата не прапануюць. У той час, як прапаганда пачала актыўна навешваць на свайго ідала залаты вянец вяршынства правы і міратворчасці, савецкі, расійскі, а цяпер волею абставінаў і украінскі рэжысёр, сцэнарыст, прадзюсар дакументальных фільмаў, публіцыст і блогер Александр Няўзораў трапна патлумачыў, якое месца угатаванае Лукашэнку ў Савеце міру Трампа, пакуль ён збіраецца там ацірацца бясплатна. Действительно, Рыгорыч первым ломанулся записываться. Там действительно в этом совете можно числиться как лидером, так, извините, и черлидером. И этот халявный вариант, беднородственнический, он предполагает приставное место и не дает права даже на бесплатный компот в буфете. И, по всей вероятности, тем членам Совета, которые не лидеры, а вот то, что называется черлидеры, скоро раздадут
трикоэпипедастре, и единственное право, которое у них будет, это право радостно пританцовывать и аплодировать Трампу. Чаму варожая беларуская прапаганда галоўным аб'ектам сваёй атрутнай сліны абрала менавіта Літву? Пра гэта разважае на літоўскім сайце ЛРТ Томас Валькаускас. Па меркаваннях апытаных аўтарам экспертаў, Літва стала самай любімай тэмай беларускай прапаганды. Польшчу як краіну значна дужэйшую і па маштабах, і па магчымасцях чапляюць меней, хоць і ўвесь час трымаюць наратыў аб тым, што менавіта Польшча абавязкова рыхтуе напад на Беларусь, каб яе раздзярбаніць, што, перакладаючы з мовы Лукашэнкі, падзяліць тэрыторыю з Украінаю. Супрацоўніца беларускага расследавальніцкага цэнтру, якая пажадала застацца невядомай, удакладняе, што за тыдзень служакі рэжыму са СМІ друкуюць каля 5 прыдуманых імі альбо спецслужбамі фэйкаў, і, як правіла, 2-3 з іх звязаныя з Літвою. Заява кіраўніка беларускага КДБ пра барацьбу за ўладу ў Літве стала часткаю інфармацыйнага фону, але такія ілжывыя рэчы накіраваны перш за ўсё на беларускую аўдыторыю, каб паказаць, якія хісткі ў суседняй краіне палітыка, эканоміка, дэмаграфія і як усё стабільна ў Беларусі. Гістарычны рэвізіянізм і бытавыя сюжэты выкарыстоўваюцца як спосаб абясцэньвання і раздражнення Літвы. Але на тым, што Церцель сказаў пра таямнічыя гульні ва ўрадзе, ўсё прыпынілася. Ніхто з прапаганды гэтага не падхапіў, таму што знешняя тэма беларусам усё ж не так цікавая. Поўнасцю матэрыял можна пачытаць на сайце літоўскага радыё і тэлебачання lrt.lt. Гістарычнае яднанне праз стагоддзі прэзідэнты Украіны, Польшчы, Літвы ў нядзелю возьмуць удзел ва ўрачыстых мерапрыемствах, прысвечаных 163-й гадавіне паўстання супраць расійскай акупацыі. 25 студзеня Вільню наведае кіраўнік Рэспублікі Польшча Кароль Наўроцкі. Таксама мае намер прыехаць прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі. Пра гэта паведамляе агенцыя Элта. Калі такі візіт высокага украінскага госця адбудзецца, бо прэзідэнцкі палац кіраўніка Літоўскай Рэспублікі яшчэ гэта афіцыйна не пацвердзіў, то знаходжанне спадара Зеленскага ў Літве стане 4-м пасля пачатку поўнамасштабнага ўварвання Расіі і Беларусі ва ўкраіну. Прэзідэнт Літоўскай Рэспублікі Гітанас Наўседа разам з жонкаю Дзіянай Наўседанай будуць прысутнічаць на ўрачыстай святой месе ў памяць аб удзельніках паўстання, якая адбудзецца ў Вільнюскім кафедральным саборы. Таксама ускладуць кветкі ў часоўні старажытных могілак Расу ў Вільні. На ім перапахаваныя кіраўнікі паўстання Зыгмунд Сыракоўскі і Кастусь Каліноўскі, а таксама яшчэ 18 удзельнікаў паўстання, чые парэшткі былі знойдзеныя ў 2017 годзе на гары Гедэмінаса. Прэзідэнт запрасіў у Вільню таксама кіраўнікоў брацкіх дзяржаваў рэгіёну. У 2023 годзе Сейм Літвы паводле ініцыятывы прэзідэнта абвесціў 22 студзеня пачатку паўстання 1863-1864 гадоў супраць расійскай акупацыі памятным днём. Што цікава, візіт прэзідэнта Рэспублікі Польшча ў Літву будзе імклівым у адказ, бо менавіта сёння тое ж самае ўзгадванне пра гістарычнае антырасійскае паўстанне адбылося і на ўрачыстасцях у Варшаве, куды акурат і быў запрошаны Гітанас Наўседа з жонкаю. Акрамя гэтага, паводле асабістага запрашэння прэзідэнта Рэспублікі Польшча пана Кароля Наўроцкага, у падзеі ўзялі ўдзел і лідары беларускай дэмакратычнай супольнасці. Пракаментаваць тое, што адбывалася сёння ў варшаўскай цытадэлі ля брамы страчань, мы папрасілі кіраўніка народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намесніка кіраўніцтва аб'яднанага пераходнага кабінета Паўла Латушку. Прэзідэнт Польшы Кароль Наўроцкі сёння на ўрачыстасці асобна павітаў дэлегацыю дэмакратычных сілаў. Як можна гэта разглядаць? З аднаго боку, прэзідэнт Польшы ў сваім выступе падкрэсліў роль беларусаў у паўстанні, а гэта значыцца, што яшчэ раз пацвярджаецца, што мы частка гэтай гісторыі. Гэта частка нашай нацыянальнай гісторыі, якой мы павінны ганарыцца. Гэта жэст усім беларусам пра тое, што ў Еўропе, у Польшчы, у Літве не забываюцца пра гэтую ролю беларусаў, увогуле пра Беларусь. Гэта таксама павага да дэмакратычных сілаў, бо запрошаны прадстаўнікі дэмакратычных сілаў, і гэта была таксама аб'яднаная дэлегацыя. Дэлегацыя дэмакратычных сілаў, як дыпламат, я хацеў бы гэта падкрэсліць, запрашалася прэзідэнтам Польшы дэлегацыя дэмакратычных сілаў на чале са Святланай Ціханаўскай, кіраўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету. Я меў гонар быць удзельнікам гэтай дэлегацыі. У ёй таксама быў спікер Коордынацыйнай рады Артём Брухан і прадстаўнік палка Каліноўскага, нашых герояў, якія змагаюцца сёння за свабоду Украіны і за свабоду беларускага народа. І гэта жэст таксама рэжыму. Калі рэжым апошнім часам крычыць, што ў Еўропе іх зразумелі, што нібы Еўропа хоча наладзіць адносіны з рэжымам Лукашэнкі, гэта адказ рэжыму Лукашэнкі, што Польшча разам з беларусамі, якія змагаюцца за свабоду. І прэзідэнт Польшы напрыканцы сказаў вельмі добрыя такія па-чалавечаму чулыя словы Божага благаслаўлення свабоднаму беларускаму народу.
Нечарговае экстранае паседжанне ва ўпраўленні беларускай чыгункі было прысвечана сітуацыі, якая склалася ў тым ліку з-за умоваў надвор'я на путях, куды адпраўляюцца цягнікі для перавалкі грузаў. Падкрэслена, што на тэрыторыі краіны затрымаліся 32 кінутых кантэйнерных цягнікі. Пытанне з перанакірункам адкрытае. Не ўсе грузаатрымальнікі пагаджаюцца на такі варыянт. Фактычная хуткасць апрацоўкі 2 цягнікі ў сотні пры норме 3-4, а ў лютым чакаецца яшчэ такая ж колькасць саставаў. Сярод прычынаў прастояў называюць паступленне часткі цягнікоў без інструкцыяў на вяртанне, несвоечасовы вываз кантэйнераў грузаатрымальнікамі, перазагружанасць станцыі і зніжэнне тэмпаў выгрузкі. Усё звязана з сезоннымі фактамі і умовамі надвор'я. Прынята рашэнне ўдвая павысіць стаўку на захоўванне для кантэйнераў, што не прайшлі яшчэ мытню, якая будзе ўжывацца ад 6-го дня пасля прыбыцця буйных кліентаў адпраўнікоў на беларускія станцыі. Калі ж застаюцца кантэйнеры, якія былі ўжо размытненыя, то захоўванне іх будзе суправаджацца 5-разоваю стаўкаю. Беларускія чыгуначнікі і перавознікі вядуць пастаянны дыялог з профільнымі структурамі, робячы ўсё магчымае для як мага найхутчэйшага вырашэння сітуацыі. Мы прапанавалі вам навіны на Нехта Плюс. Дзяліцеся сваімі меркаваннямі ў каментарах, далучайцеся да нас праз падпіску. Усяго найлепшага, да заўтра.